Ён нас паклікаў, вось нас як асобаў паклікаў быць беларусамі. Ён любіць наш беларускі народ. Добра, што яны пра гэта гавораць. Добра, што яны даюць выхад гэтым эмоцыям, якія іх перапаўняюць. Это добра. Гэта трэба прагаварыць, гэта трэба праплакаць. Што адбываецца зараз з беларускім народам? Гэта Галгофа. Гэта вот морак Гефсиманскай ночы, калі ўжо за Христом ідуць. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вамі Зміцер Лукашук, а шукаць і намацаваць мы сёння будзем, па-першае, з Вільні. Калі раптам пачуеце за нашымі спінамі пэўныя гукі, шум, не здзіўляйцеся. Мы ўжо прывыклі падчас здымак. Справа ў тым, што знайшлі лакацыю, выдатную лакацыю для здымак у старым горадзе. Але тут паўсюль ідуць рэстаўрацыйныя працы. Паўсюль не паўсюль, але нам пашчасціла. Але тым не менш, я спадзяюся, што добра пагаварыць, паразважаць, пафармуляваць нацыянальную ідэю з святаром Канстанцінопольскага патрыархата у Літве, беларускага прыхода, Георгіем Роем, нам гэта не перашкодзіць. Добрый дзень, спадары. Вітаю, Зміцер. Як звяртацца? Можна проста Георгій. Калі вы адносіце сябе да хрысціянскай царквы, можаце айцец Георгій. Так. Мне спадабалася, як пра вас напісалі «святар-адступнік». Больш за тое, я зараз у беларускім і расійскім розшуку, і вось у гэтай абвестцы, якая пазначае злачынцу, напісана «асобая прымета свяшчэннаслужыцель». Я так разумею, у гэтым таксама сэнсе, як это жартуюць, там, жыццё ўдалося, да? То есть святар і злачынец, у розшуку, в Інтэрпол яшчэ добра, што не падалі. Мы не ведаем, я не выпрабоўваю лёс наконт таго, што там у Інтэрполе ці не ў Інтэрполе, не езджу ў тыя краіны, дзе, лічу, ёсць небяспека. А ведаеце, вот гэты момант, адступнік, там не адступнік, ён параджае у накірунку і ў каляіне нашай размовы, у нашых пошуках шмат такіх, у прынцыпе, цікавых разваг на тэму, як кажуць. Але давайте, можа быць, па парадку. Я для сябе пазначу тэму адступнічества для беларускай нацыі, беларускага грамадства, беларуса абмяркуем. Але для царквы, для вас, для святара, ўсё ж такі тэма нацыянальнай ідэнтычнасці, нацыянальнай ідэі, гэтага нейкага такога абмежавання па нацыянальнай прыкмеце, яно мае нейкае значэнне. Гэта важна для вас ці не важна? Таму што, у прынцыпе, калі чытаць Біблію, для Бога ўсе роўныя, для яго няма нацый і ўсяго астатняга. Як вы ставіцеся, успрымаеце гэта пытанне? Па-першае, канешне, хрысціянства, яно абсалютна універсальнае, і для мяне, як для святара, па вялікаму рахунку, усе людзі аднолькавыя. Але ж і ў Бібліі мы гэта бачым, Гасподзь не адмаўляе існаванне народаў, нацый. І калі мы глядзім гісторыю хрысціянства, то яно прарастае менавіта ў культуры канкрэтных народаў. Зразумела, што хрысціянства ніколі не павінна станавіцца нацыяналістычным, і мы маем занадта дужа прыкладаў вельмі цяжкіх сітуацый, калі хрысціянства становіцца нацыяналістычным, нават служыць нейкім нацысцкім ідэям, але хрысціянства мае пэўныя свае карані ў гісторыі, культуры пэўнага народа. І таму, канешне, я ідэнтыфікую сябе як святар беларускі, бо ўсё маё жыццё, усе мае продкі
жылі на тэрыторыі гістарычнай Беларусі, а я вывучаў свой род. І гэта дзіўна, што ніводная з галін не выходзіла за межы гістарычнай Беларусі. І, канешне, для мяне важна, каб беларуская хрысціянская культура, а яна існавала і ў кантэксце ўсходнехрысціянскай традыцыі праваслаўнай, існавала і ў кантэксце заходнехрысціянскай ці каталіцкай традыцыі, каб гэтая культура працягвала жыць, працягвала прыносіць свае добрыя плады і Господу Ісусу Христу і нашаму беларускаму народу. Наколькі ўсё ж такі важна для беларусаў, на ваш погляд, у сучасным свеце ось гэта быць датычным да царквы, да рэлігіі. Хрысціянства, не хрысціянства там можа быць, але от ўсё ж такі да рэлігіі. Ну, я лічу, што, канешне, зараз тэндэнцыя такая, што беларускі народ усё ж такі становіцца больш такім светскім, да, менш рэлігійным. Але разам з тым, я б сказаў так, што ідзе новы пошук асэнсавання вось гэтай рэлігійнасці для жыцця сучаснага чалавека, сучаснага беларуса. І сказаць так, што нашы суайчыннікі проста вот адкінулі гэтую тэму рэлігійнасці, рэлігійнага жыцця. Не. Так, вялікі крызіс, я б сказаў бы, такой царкоўнасці ці пераасэнсавання сваёй прыналежнасці да той ці іншай хрысціянскай традыцыі, але вось гэты рэлігійны запыт, ён усё роўна застаецца. І больш за тое, я скажу, што вось гэтае пераасэнсаванне ролі там, царквы, касцёла, яно адбываецца і ў асяроддзі самого там, касцёла, самой царквы, у асяроддзі святарства, бо, канешне, час мяняецца, людзі мяняюцца, і гэта такое пытанне, якой павінна быць царква вось зараз. І калі царква не здолее знайсці ў сабе сілы адказаць на гэтае пытанне шчыра і сумленна, і адпаведна выбудаваць сваё жыццё адпаведна гэтаму адказу, то бадай крызіс будзе толькі павялічвацца. Але як вам падаецца, царква, неважна, праваслаўная, каталіцкая, яна павінна знайсці сваё месца, спрабуючы адпавядаць патрабаванням і стану розвітку грамадства, ці фармуючы гэтае грамадства пад нейкія каноны? Ну, я думаю, гэта можна параўнаць такі вобраз танца. Да? Гэта вельмі такія складаныя рэчы, бо калі царква пачынае дыктаваць і фармаваць, то гэты дыктат, менавіта вось гэты дыктат, ён зараз успрымаецца, я б нават сказаў, крайне варожа нашым грамадствам, непрымальны. Да? Вось такі дагматызм, такі рознага кшталту, там, такія ідэалагемы, якія насаджаюцца. Таму вось гэтае фармаванне, яно хутчэй павінна адбывацца у дыялогу. Як бы з аднаго боку грамадства ўплывае на царкву, на жыццё царквы, а з іншага боку царква праз гэты дыялог таксама можа паставіць нейкія пытанні перад грамадствам, ініцыяваць нейкія дыскусіі, ініцыяваць нейкія справы, якія мы разам можам зрабіць. І вось у гэтым працэсе ўзаемадзеяння такога, калі ні адзін, ні другі бок не цісне адзін на аднаго, выпрацоўваецца тое, што ўрэшце рэшт фармуе і царкву, фармуе і грамадства.
Я магу прывесці нават прыклад, вот як, напрыклад, мяняецца наша царква. Калі я быў святаром у Беларусі і належыў да беларускай праваслаўнай царквы Маскоўскага патрыархата, то гэта, канешне, было такое становішча, калі святар, вось ён такі лідар, кіраўнік, ён самавласна там усё вырашае. Вот, епіскап гэта яшчэ большая такая ўлада. Ну вот гэта такая так званая гэта вертыкаль такая, якая дзейнічала і дзейнічае, і яшчэ больш дзейнічае зараз у царкве. Дык вот тут, калі мы пачалі фармаваць нашу парафію, тут запыт зусім іншы. Запыт парафіі, парафіян, людзей нашых на тое, мы ўсе жадаем прымаць удзел у рашэннях, у размеркаванні там ахвяраванняў. Мы ўсе жадаем мець права голасу. І наша царква зусім іншая, і маё служэнне як святара зусім іншае у дадзены момант. То есть такая гарызантальная, як это кажуць, рэлігійнасць тады ці як? Так, абсалютна гарызантальная. Я не маю права вот зараз па статуту, па практыцы нашай парафіі, я не маю права асобна прымаць нейкія рашэнні. Ёсць парафіяльны сход, які перыядычна збіраецца, з якім мы раімся, вот як паступаць так ці інакш. І гэта зусім іншая ўжо культура рэлігійнасці. І самае цікавае, што гэта, ў прынцыпе, адпавядае вось гэтай традыцыі віленскага праваслаўя, якое было вельмі моцна прадстаўлена вось гэтым віленскім праваслаўным брацтвам. Гэта былі такія вельмі моцныя, магутныя, я б сказаў бы, гарызантальныя сувязі. І гэта тое, што, в прынцыпе, і трымала гэтую традыцыю віленскага беларускага праваслаўя у гістарычным кантэксце. Цікава. То есть это недзе-будзь нават вяртае нас у нейкія там часы ранняга хрысціянства? Так. Нават наша царква, вот як яна зараз выглядае, каплічка, дзе мы молімся, там няма ніякіх вось гэтых іканастасаў, там проста пакой. І гэта звычайнае памяшканне, дом, кватэра фактычна. І вот мы збіраемся там на нашу богаслужэнне. Яны вельмі такія нецырыманіяльныя, яны вельмі дамашнія, вельмі адкрытыя, вельмі інтэрактыўныя, я б сказаў бы. І гэта сапраўды усе так гавораць. І нашы пастаянныя парафіяне, і тыя, хто да нас заходзіць, яны кажуць, гэта як мы сабе ўяўлялі, можа быць, у першахрысціянскай царкве. І гэта добра. І прытым... А як вы да гэтага ставіце? Вот быў пратэірэй, святар катэдральнага сабора, все прыгожа, там высокія столі, іконастасы, вы такі нам выходзіце, такі весь з сябе таксама пафасны, нешта там Слова Божае нясеце, а зараз у нейкім пакойчыку так вот. Да, я скажу так, што, па-першае, я прафесійна займаўся, быў выкладчыкам і дацэнтам акадэміі, Мінскай духовнай акадэміі, і маёй дысцыплінай была гістарычная літургіка. Я вывучаў і расказваў студэнтам, як развівалася вось гэтае хрысціянскае набажэнства. І дзе б я не служыў, а служыць мне прыйшлося і ў семінарыі, у манастыры, на вясковым прыходзе я 6 гадоў праслужыў, потым Калужская царква, кафедральны сабор, потым ізноў я перад выездам у Літву я служыў у вёсцы. А тут у мяне абсалютна новы такі досвед пачынаць жыццё грамады літаральна з нуля. І дзе б я не служыў, для мяне заўсёды, для мяне цяжкая была вось гэтая такая выкшталцоная цырыманіяльнасць. Вось гэта тое, што прыйшло ў праваслаўную царкву ад візантыйскага імператарскага культа. І я заўсёды ведаў, што праваслаўнае набажэнства было розным, у розныя стагоддзі, у розных умовах.
І дзе б я не служыў, я стараўся гэтае набажэнства рабіць нават у кафедральным саборы больш інтэрактыўным, больш зразумелым. І тут я сябе адчую абсалютна добра. Мне падабаецца вось такое набажэнства, якое збірае не там, сотні там, ці тысячу людзей, якіх ты большасць нават не ведаеш, якіх немагчыма агарнуць, як бы, да? З якімі няма часта такіх асабістых стасункаў. І мне здаецца, што вось гэтая мадэль жыцця хрысціянскай грамады, якую вось мы зараз перажываем, гэта мадэль хрысціянства 21 стагоддзя. Бо я ўпэўнены, што час вось гэтых такога масавага хрысціянства, ён сыходзіць. І хутчэй за ўсё хрысціянства будзе існаваць вось у выглядзе такіх невялічкіх, але вельмі жывых грамад, якія у вельмі блізкіх стасунках паміж сабою, і якія сапраўды блізкія адзін аднаму, якія сапраўды могуць адзін аднаму сказаць, што мы браты і сёстры. Я калі пытаўся пра магчымае, можа быць, там, удзел, не удзел, саўдзел у фармаванні нейкіх грамадства, я, можа быць, найперш, калі кажам ўсё ж такі пра нацыянальную ідэю, нейкую нацыянальную ідэнтычнасць, пра вось гэтых фармавання ці ўдзелу фармавання, ці ўплыве на фармаванне нейкіх нацыянальных каштоўнасцяў, нацыянальнай ідэнтычнасці фармавання, там, адраджэння, там, ці ўвогуле наноў фармавання. Як вам падаецца, ўсё ж такі гэта справа царквы ці не? Я лічу, што абсалютна справа царквы, бо у тым ліку гэта не уласна, скажем, царкоўная справа, але гэта важны элемент існавання беларускай царквы. Я ўжо тут не кажу пра канфесіі, кожная канфесія павінна унесці свой унёсак у гэтую справу. Па-першае, чаму не бывае нацыі, не бывае нацыянальнай культуры, мыслення, не бывае перспектыў нацыі, калі мы не вяртаемся да таго, што было ў нашай гісторыі, калі мы не захоўваем і не перадаём вось тыя узоры духоўна-культурнага жыцця, якія ў нас былі. І таму тут важны менавіта ўдзел кожнай канфесіі, кожнай царквы. Ёсць, была і ёсць і будзе беларуская праваслаўная традыцыя. Была, ёсць і будзе беларуская каталіцкая, грэка-каталіцкая, беларуская пратэстанцкая традыцыя. І гэта вось тое, што, па-першае, трэба захаваць, асэнсаваць і адаптаваць, як бы, не ведаю, ці гэта самае лепшае слово адаптаваць, але нейкім чынам перадаць надалей. Вось гэта творчае развіццё вось гэтай традыцыі, якая ў нас была. І тут вось вельмі важна не мець ніякіх вось гэтых канфесійнай канкурэнцыі, бо у кожнага з нас частка вось гэтай найкаштоўнейшай спадчыны, якую мы захоўваем і якую мы перадаём. Вось. І сапраўды, калі мы вяртаемся да гісторыі і культуры нашага народа, то стагоддзямі, тысячагоддзямі яна жыла у значнай меры у жыцці царквы, так ці інакш. І калі мы гэта страцім, калі мы гэта не перадамо, калі мы гэта не актуалізуем, то будзе страчана частка нашай ідэнтычнасці як народа. А для Бога-то, я вяртаюся, для Бога-то якая розніца? Калі мы ўсе там прадстанем, пастукаем там, і апостол Павел будзе стаяць, ён же не будзе пытацца, 5-я графа ў пашпарце якая?
Я думаю, што для Бога гэта таксама мае значэнне, бо той Бог, якога вот я ведаю з Бібліі, гэта Бог у першую чаргу, які любіць разнастайнасць, які стварае гэту разнастайнасць, які у такой цудоўнай разнастайнасці нашага свету, ось у гэтай разнастайнасці тварэння, у разнастайнасці чалавечай культуры, вот ён стварае вот нейкую дзівосную карціну. І вось сціранне вось гэтай разнастайнасці, гэта менавіта штосьці дыявальскае, вот як там было у, знаёмы нам прыклад, там савецкі час, там савецкі чалавек, мы адкідаем там усё, вот мы там фармуем новага чалавека, то ў гэтым ёсць штосьці сапраўды дыявальскае, што сцірае. І таму я ўпэўнены, што Богу гэта таксама каштоўна. Я не бяруся за Бога гаварыць там на першым, гэта будзе там першая графа ў пашпарце ці пятая, але вось ён нас паставіў, ён нас паклікаў, вось нас як асобаў паклікаў быць беларусамі. Вот. І ён любіць наш беларускі народ, ён любіць нашу беларускую культуру, так як ён любіць і іншыя культуры. Але мы беларусы, ён нас паклікаў быць беларусамі, і мы павінны быць беларусамі. Мы не павінны, скажем, варожа ставіцца там да іншых ці прыніжаць іншыя культуры. Не, мы з павагаю ставімся, як да цуда ставімся да існавання іншых культур. Але найвялікшы цуд для нас і тая мова, на якой мы размаўляем у тым ліку і з Богам, і адзін з адным, гэта мова беларускай культуры, і ўвогуле беларуская мова. Таму адкінуць гэта грэх. Гэта памылка. Вот я і хацеў акурат такі злавіць гэты момант, як бы мовіць, і працягнуць. Вот умоўна кажучы, прастае беларускі народ, беларусы перад Богам. І ён кажа: я даў вам мову, вашу беларускую мову, адметную мову. Дзе яна? Што вы з ёй зрабілі? Гэта грэх. Это што, адразу пекла? Ці это што? Вы адступнікі, там, ці вот як вам? Давайте пафантазуем. Да, тут, бачыце, ёсць, як вот Хрыста называюць, ён называецца яшчэ логасам, слова. На пачатку было слова, на пачатку быў логас, да? І логас гэта нейкі сэнс. Да? Дык вот ёсць ад Бога, ад Хрыста ідуць вось гэтыя сэнсы. Яны вельмі розныя. Гэта сэнс абсалютна ўсяго, што існуе. Вот нават там узяць там вось гэтае крэсла, на якім я сяджу, яно таксама мае свой сэнс, свой логас. Ёсць гэты логас у кожнага чалавека, у кожнага народа. І што такое грэх? Гэта неадпавяданне таму логасу, які ў цябе укладзены, на які ты пакліканы, да, на ажыццяўленне, рэалізацыю якога ты пакліканы. Вось гэта грэх. Ты мусіў быць такім, але ты чамусьці не быў такім, ты адмовіўся ад свайго логаса і замяніў гэта нейкім сурагатам. Дык вот логас кожнага беларуса быць беларусам. Бо гэта Божае прамысленне, што мы нарадзіліся беларусамі, што мы жывём Беларуссю на беларускай зямле. Вось, гэта наш логас. І калі чалавек адмаўляецца ад гэтага логаса, ён ламае вось гэты сэнс, Божы сэнс. Вось, і таму вось такі грэх. Вот такі грэх. Чалавек не выканаў таго, што Бог хацеў, каб ён выканаў. Як заўсёды ж кажуць, беларусы ж любяць казаць, это ж не мы вінаватыя, это у нас адабралі, нам не далі, мы там не тое, сёе. І вот возьмем, напрыклад, па прыкладзе царквы. У беларуса ж няма сваёй беларускай, беларускамоўнай, беларусацэнтрычнай царквы. У яго ёсць праваслаўная царква Маскоўскага патрыархата, якая пераважна з ім гаворыць па-расейску,
І ёсць касцёл, які пераважна з ім гаварыў, ну не будзем гаварыць пра сённяшнія часы там і пра царкву, і пра праваслаўную, але да гэтага часу гаварыў пераважна па-польску. І мне скажуць, а як, адкуль у мяне можа быць? Бог кажа, што ён мне даў, а дзе? Вот прадстаўнікі Бога на зямлі. Дзе ад іх мне слова Божае на той мове, якую ён мне даў? Вот гэта і ёсць грэх царквы, грэх тых людзей, якія мусілі б разумець логас існавання беларускага народу. І у такіх випадках у Слове Божым, у Божым адкравенні прапісана, што рабіць. Каяцца. Не ў сэнсе там рваць валасы там на сабе ці штосьці такое, а пакаянне гэта змяненне, вось гэта як грэцкае слова метаноія, змяненне мыслення. Вось мы, як царква, мы павінны змяніць, ці як цэрквы, мы павінны змяніць сваё мысленне. Вось мы дайшлі, дзякаваць Богу, да таго, што мы разумеем сваю памылку, мы можам зрабіць штосьці, каб закрыць вось гэты наш грэх і зрабіць тую працу, якую мы павінны зрабіць. Вось. І я думаю, што назіраючы за рэлігійным жыццём нашага беларускага народа, я ўсё ж такі бачу, што гэта мяняецца. Вот, дзякаваць Богу, каталіцкі касцёл зараз досыць многа робіць для захавання беларускай культуры. Гэта ўжо не той касцёл, які там займаўся палячваннем. Вось гэта сапраўды касцёл, які імкнецца быць касцёлам беларускага народа. Я вельмі спадзяюся, вось свой вялікі ўнёсак зрабілі таксама і грэка-каталікі. Вось. І я добра ведаю сітуацыю ў асяроддзі беларускага праваслаўя. І паверце, вельмі багата і святарства, і людзей, якія зараз яны уціхую робяць тое, што яны могуць рабіць. І ёсць вялікае запатрабаванне на тое, каб і беларуская праваслаўная царква была беларускай. І узнікненне нашай парафіі, беларускай парафіі у складзе Канстантынопольскага патрыархату і існаванне беларускіх парафій у Амерыцы. Вось гэта ўсё такія знакі надзеі на тое, што і беларуская праваслаўная царква будзе беларускай, а не будзе служыць такім ідэалагічным інструментам, прапагандысцкім інструментам расійскага імперыялізму. А вам не падаецца, што вот гэта мы тут за мяжой у этой нашай эміграцыі, вымушанай для кагосьці не вымушанай, але стварэнне вось такіх інстытуцый, пачынаючы ад царквы і працягваючы там і кнігавыдавецтвам, і там і СМІ, і тэатрамі, і ўсё, што магчыма, гэта стварэнне, такого, можа быць, свайго утульнага беларускага сусвету, невялічкага, які не мае, в прынцыпе, мала адносінаў, скажем, мае да вялікай зямлі. Лічу гэта абсалютна шкоднай думкай, вот так вот думаць, бо, па-першае, у кожнага свая місія. У кожнага свая місія. Той беларус шчыры і патрыятычны, які застаўся, свядомы беларус, які застаўся беларуска, хто засталіся ў Беларусі, яны робяць сваю справу ў сваіх умовах. Тыя, хто выехаў па тых ці іншых прычынах, але захоўвае сваю беларускую ідэнтычнасць, робіць сваю справу. І зараз, мне здаецца, вось чаму я кажу, шкодна так гаварыць пра беларусаў, хто у эміграцыі, бо гэта як бы праграмуе нас на тое, што, што ж, вот мы папалі
вось роддзе іншых народаў, трэба тут прыжывацца, трэба там станавіцца палякамі, літоўцамі, немцамі. Вось. Ну, это тое, чым заўсёды беларусы займаліся, калі выязджалі. Але нам трэба вось тым, хто ў эміграцыі з падвойнай ці патройнай сілай берагчы сваю культуру. Бо калі мы будзем хоць неяк у думках вось гэта дапускаць, гэта будзе вельмі шкодна на нас уплываць. Таму я катэгарычна супраць такіх разважанняў і лічу, што менавіта мы, тыя, хто ў эміграцыі, мы павінны зрабіць усё, каб захавацца як беларусы, і лічу, што ў нас ёсць усе магчымасці гэта зрабіць. І лічу нават, што досыць паспяхова, вось, ну, прынамсі, гэтыя некалькі гадоў пасля такой масавай эміграцыі мы гэта робім. Таму гэта ўсё мае значэнне. Гэта ўсё мае значэнне. Самае горшае, што мы можам зрабіць у гэтай сітуацыі, як Беларусі, і тыя беларусы, хто застаўся ў Беларусі, і беларусы ў эміграцыі, сказаць, ну, ўсё прапала. Апусціць рукі, і хай яно будзе, як будзе. На што я магу паўплываць? Мы ўсё ж такі умеем партызаніць, і я ведаю цудоўныя прыклады ў Беларусі. Людзі нікуды не падзеліся. Людзі служаць Беларусі, служаць беларускай культуры ў вельмі складаных умовах. Больш за тое, вось гэты ідэалагічны, чужынскі культурны ўплыў такі магутны. Я нават бачу адваротнае, што ён наадварот спараджае вось такую рэакцыю ў людзей, якія пазбаўлены ўсяго, і вось яны пачынаюць разумець, што хоць штосьці я павінен зрабіць для сваёй культуры. І заўсёды, калі кожнае дзеянне спараджае супрацьдзеянне. Таму мы шмат чаго не бачым, але гэта адбываецца. Адзінае, што я скажу, што нельга нават у думках дапускаць, што што мы можам зрабіць. Нет, мы можам зрабіць. І мы павінны рабіць. Ці можам мы сфармаваць, я не ведаю, збудаваць неяк зрабіць сваю беларускую царкву. Я маю на ўвазе, я зараз не кажу не вяртаюся умоўна да уніяцтва, гэта як такая міфілагема, што вот это наша беларуская царква была. Не, я говорю царква, маючы на ўвазе найперш нацыянальную арыентаванасць, нацыяналацэнтрычнасць нейкую такую. Але тут уже без розніцы, як яна там будзе далей называцца, але ці можам мы такое зрабіць? Ну, мы паступова да гэтага рухаемся. Вось кожная царква, якая мае звязок з Беларуссю, з беларускай гісторыяй і культурай, яна павінна быць беларускай і павінна існаваць далей як беларуская. І я лічу, што так, мы можам мець гэтую царкву, і мы будзем мець гэтую царкву. І канешне, пра будучыню, пра гісторыю мы не можам казаць, прагнозы даваць нейкія. Гэта вельмі такая справа неўдзячная, як кажуць, але мы робім тыя крокі, якія могуць прывесці нас да з'яўлення беларускай царквы. Незалежнай, сапраўды беларускай па жыццю свайму царквы. Таму я думаю, што галоўнае казаць пра тое, што мы робім, што мы рухаемся. І я абсалютна аптымістычна на гэта лічу. Ну, але умоўна, новая Беларусь. І якая там беларуская царква? От як вы яе бачыце? Усё будзе вельмі складана. Гэта не будзе зроблена адным днём. Як я яе бачу, будзе,
будзе вось тая царква існаваць, якая вот зараз ёсць, Маскоўскага патрыархата. Маскоўская патрыархата, да, яна будзе існаваць. Мы бачым, што нават в Украіне, дзе ідзе вайна і такая адкрытая агрэсія, ўсё роўна гэтая царква працягвае існаваць. Вось, і гэта царква з такой своеасаблівай рэлігійнасцю, вот, часта такой міфалагічнай. Ну што ж, частка людзей, ну, калі жадаюць так верыць, ну, калі ласка. Вот. Але будзе і іншая праваслаўная царква. Я ўпэўнены, што Канстантынопольскі патрыархат, у прыватнасці сусветны патрыархат, як это першы з патрыархатаў у сям'і праваслаўных цэркваў, ён знойдзе нейкае рашэнне для беларускай праваслаўнай царквы, і будуць узнікнуць парафіі па ўсёй Беларусі, узнікнуць парафіі беларускай праваслаўнай царквы. А далей пачнецца такі складаны, доўгатэрміновы працэс паступовага, ну, як бы руху насустрач адзін аднаму, каб мы не станавіліся там ворагамі і не пракліналі адзін аднаго. Вось. І з цягам часу, калі палітычнае, эканамічнае, культурнае жыццё нашай краіны будзе гэтаму спрыяць, з цягам часу ўзнікне адзіная беларуская праваслаўная царква. Вот тут важна пазбегнуць крайнасцяў, каб там хрысціяне не білі адзін аднаго, там не пераследавалі адзін аднаго. Усё роўна вось павінен быць нармальны дыялог. Вот, да, гэта не адразу адбываецца, гэта на ўсё трэба час. Вось, перад беларускім народам яшчэ тысячагоддзі існавання. Вот, так што ўсё зробім, можа, не ў адным пакаленні, не ў двух, але гэта будзе зроблена. Вот у мяне такая візія вось гэтага. Мне падабаецца ваш аптымізм пра тысячагоддзі і гэтак далей. А я не пачуў ад вас два слова. Люстрацыя і аўтакефалія. Так будзе, павінна быць і адно, і другое. Павінна быць ілюстрацыя, павінна быць, бо зробленыя злачынствы яны павінны атрымаць сваю. Мы зараз кажам не пра ўсё грамадства, пра царкву. Да, і царква ў тым ліку. Я зараз, напрыклад, вельмі моцна перажываю злачынства, якое адбываецца з Жыровіцкім манастыром. Зараз там ідзе так званы рамонт цэркваў, сабора, знішчаны гістарычны іканастас, замест якога пастаўленыя нейкая штампоўка такая расейскага кшталту. Вынішчана ўсё. Вось. І гэта злачынства перад беларускім народам і перад беларускай культурай і гісторыяй. Вось. І гэта у прыватнасці гэта вот, павінна адбыцца. Потым шмат таго, што, на жаль, шмат таго, што павінна атрымаць ацэнку справядлівую і з пункту гледжання агульначалавечага і з пункту гледжання царкоўнага. Мы павінны сказаць, да, мы павінны сказаць, што падтрымка дыктатуры, да, гэта памылка, гэта антыхрысціянская з'ява. І мы павінны паглядзець, як гэта адбывалася, чаму гэта адбывалася і што гэтай царкве трэба зрабіць, каб такога больш не было. Вось. І, канешне, рух да аўтакефаліі, ён павінен быць. І я кажу, што я упэўнены, што гэта будзе не хутка. І гэта павінна быць не гвалтоўна, гэта павінна быць працэсам, але так, як і ўсе народы імкнуцца да таго, каб вось, царква была царквою вось гэтай канкрэтнай краіны, гэтага канкрэтнага народа, нічога страшнага ў гэтым няма. Галоўнае, каб гэта без гвалту і прымусу. Давайте трошку яшчэ раз вернемся да тэмы адступніцтва.
Але у кантэксце гісторыі і беларускага народа. Вам не падаецца, што не будзем ужываць ужо такое надта вострае слово «здрада», але ўся гісторыя беларускага народа – гэта гісторыя адступніцтва. Гэта гісторыя пошукаў, як выжыць, але на мяжы, як здрадзіць і як перайсці на іншы бок. Як забыцца на сваю мову, як забыцца на сваю гісторыю, як забыцца на свае традыцыі і ўсё астатняе. То есть я да гэтага часу прыгадываю гісторыю, калі я недзе на вёсцы паехаў быў камандзіроўку, спытаўся ў мясцовага жыхара дарогу, як мне прайсці, мне так выдатна на беларускай мове ўсё адказаў. Я кажу, якая выдатная у вас беларуская мова, з перапугу ледзь на сраку не сеў. Я? Да вы што? Да я по-беларуску, да никогда, не ў жизнь. Говорю, так а на якой вы мове? Говорю, да я тут по-нашаму, по-тутэйшаму, по-нашынскаму говорю, ніякай беларускай нічога не знаю. А так вы што, не беларусы? Не, мы тутэйшыя. Вот это што? Я б сказаў бы, гэта наступства. Калі мы гаворым пра адступніцтва, то адступніцтва трэба разумець, гэта адбываецца тады, калі гэта свядома, калі чалавек меў пэўную свядомасць і адмовіўся ад гэтай свядомасці і адступіўся ад яе. І, дарэчы, адступніцтва можа быць як у адзін бок, так і ў другі бок, як негатыўным, так і станоўчым. І мы маем багата прыкладаў. Дык калі мы кажам пра такіх людзей, звычайных вясковых ці рабочых, жыхароў рабочых акраін нашых гарадоў, то я хочу спытацца, ці была гэтая свядомасць. Калі была, у чым я асабіста сумняюся, то так, гэта адступніцтва. Калі гэтай свядомасці не было, то гэта хутчэй недасведчанасць. І гэта у такім выпадку задача для культуры, адукацыі, прывіць, паказаць беларускую культуру, паказаць гэтую ідэнтычнасць, патлумачыць людзям, што гэта і ёсць наша ідэнтычнасць. І падзеі 20-го года паказалі, што гэтая работа рабілася неблага нашай культурай, і мы бачым, што вельмі многа людзей ўсё ж такі вярнуліся, усвядомілі гэтую ідэнтычнасць. І яны не сталі адступнікамі, большасць з іх не сталі адступнікамі, нават перад катаваннямі, перад вымушанай эміграцыяй і усім, што адбывалася і адбываецца. Яны не сталі адступнікамі, яны трымаюцца гэтай ідэнтычнасці. Таму ёсць асобныя прыклады, канешне, але гэта хутчэй адзіночнае. І таму, што не гледзячы на ўвесь гэты жах, увесь гэты прэс, людзі не становяцца адступнікамі, гэта вельмі добры знак. Это хутчэй знак надзеі, чым знак паразы. А тое, што гэтая работа перад намі, што гэтую работу трэба рабіць не заўтра, калі, дасць Бог, будзе вольная Беларусь, а тое, што яе трэба рабіць так, як мы яе рабілі і нават лепш, то гэта наша задача. Гэта наша задача стукацца, грукацца усімі магчымымі і немагчымымі спосабамі. І тут і сродкі масавай інфармацыі, і культура, і царква, цэрквы, усё, дзе толькі мы можам, усё, што мы можам зрабіць, мы павінны зрабіць. Перафразуючы троху гэтую жарт пра тое, што можна вывесці з вёскі чалавека, але вёску з чалавека цяжка, я перафразуючы, у беларусаў, здаецца, на нейкім генетычным узроўні прапісана гэта такая
показная пакутлівасць, расказваць пра тое, як нам цяжка, якія мы бедныя, няшчасныя, гаротныя, як нам не даюць, як нам перашкаджаюць, як у нас адбіраюць, адымаюць там мову, ўсё што заўгодна. І ну, неяк мы так прызвычаіліся ў Беларусі вот пастаянна чуць вось гэтыя вот скаргі, яны яшчэ з нашай класічнай літаратуры, ўсё гэтыя беларусы некуды пруць і пруць сваю крыўду, бедныя, няшчасныя. Але гляжу, мы з'ехалі, вот мы зараз за мяжой, вот рабі, што хочаш. Все табе магчымасці ёсць, круціся, развівай, адраджай, там, ці рэстаўруй, ці яшчэ што хочаш. А тут гэты плач Яраслаўны працягваецца. Як? Это што гэта? Ведаеце, Зміцер, я скажу так, што ўсё ж такі, і скажу гэта як святар, вот, бо я з гэтым працую ну, літаральна штодня. Пакуль што вось, мы, ну, большасць з нас, хто эміграваў, знаходзімся ў такой сітуацыі вельмі моцнага стрэсу. Бо беларусы, яны па вялікаму рахунку такія хобіты, да, прывязаныя да сваёй зямлі, вось, якія жылі вось гэтай тутэйшасцю у добрым сэнсе гэтага слова. І адарвацца ад свайго – гэта вельмі магутны стрэс для нашых людзей. І я гэта бачу. Я бачу, наколькі людзі пакутуюць ад таго, што яны адарваліся. І ў такой сітуацыі я лічу, што добра, што наракаюць. Добра, што яны пра гэта гавораць. Добра, што яны даюць выхад гэтым эмоцыям, якія іх перапаўняюць. Это добра. Гэта трэба прагаварыць, гэта трэба праплакаць. Вось. Але потым, пасля гэтага, ну, бо калі гэтага не зрабіць, гэта ну, гэта і так тут і псіхічныя станы розныя узнікаюць у людзей, і дэпрэсіі. Гэта непазбежна. Вось. Але пасля гэтага ўсё будзе. Усё будзе. Бо нашы людзі ўжо, я гляджу, так, яны плачуць, яны там у дэпрэсіях, а яны ўсё роўна як мурахі. Вот нашы людзі ў эміграцыі, яны мурахі, яны так цяжка, там дэпрэсія, роспач, вот, але яны ўсё роўна робяць. І гэта я маю вялікую, ну, вот, вялікую павагу да нашых людзей і шанаванне. Вось, усё будзе. Толькі так, хтосьці можа сказаць, хтосьці больш моцны можа сказаць, усё робім, і робяць. Шмат ініцыятыў, усё гэта цудоўна. Вось, все будзе, толькі трэба крышачку пачакаць, трэба крышачку перажыць. Мы людзі, мы не біоробаты, мы вельмі прывязаныя да сваёй зямлі, і усе мы жывём марай, што мы зможам вярнуцца. Вось. Усё будзе, толькі дайце часу. У 2020 годзе, вот, калі ўжо прыгадалі, я ад святароў, з якімі размаўляў, чуў такое выказванне, што зараз на беларускай зямлі адбываецца, ну, можа, адна з там апошніх бітваў добра і зла. Вот антыхрыст вот кінуў свае войскі, вот зараз мы сведкі гэтага. Ці згодны вы з гэтым і на чыім баку перамога? Упэўнены, што гэта не апошняя бітва, гэта вельмі важная бітва. І тое, што перажывае наш народ цяпер, калі параўноўваць гэта, ну, бо калі мы гаворым пра антыхрыста, гэта ўсё ж такі біблейскі вобраз, то, ну, давайте так застанемся у рэчышчы гэтых біблейскіх вобразаў. Што адбываецца зараз з беларускім народам? Гэта Галгофа. Гэта вот морак гефсіманскай ночы, калі ўжо за Хрыстом ідуць браць яго на пакуты, ён моліцца, і ў яго крывавы пот, і потым вось гэтая ноч, калі яго збіваюць, калі над ім здзекуюцца, калі яго распінаюць. І
што адбываецца вакол Хрыста? Вучні расчараваныя, вучні ў роспачы, яны не бачаць ніякіх перспектыў, нічога, слабасць. Месія, на якога яны спадзяваліся, ён аказаўся слабым, яго б'юць, на яго плююць. Усе іх надзеі растаптаныя. І от мне здаецца, мы зараз вось у гэтым, у стане такое як бы перажывання, што нібыта параза, нібыта ўсё растаптана, ўсё аплявана. Шмат з нас разбегліся. Але калі казаць пра Евангелле, то менавіта вось гэты момант найбольшай слабасці, ён стаў момантам найбольшай перамогі, найбольшай сілы. Вот сила Божия, это слово Евангелия, слово Библии, сила Божия здійсняється у немочи. И вот что я хочу сказать, что я веру и что я бачу, что вось у гэтай нашай слабасці, якую мы зараз перажываем, мы маем наймагутнейшую Божую силу. І за вось гэтай гефсіманскай ноччу цёмнай, за расчараваннем, смерцю Христа было яго ўваскрасенне. Вось пачакаем, усё будзе. Але калі мы вот сёння пасярод гэтай начы, то наперадзе нас яшчэ чакае шлях на Галгофу з крыжом. Ну, можа, ён уже адбываецца. І распяцце, і смерць, і калі мы кажам, я працягваю вашу аналогію, калі мы кажам пра гэта распяцце будзе умоўнай нейкай адной асобы, ці мы кажам пра распяцце ўсёй нацыі? Не, гэта смерць такіх людзей, як Алесь Пушкін, да? Закатаваных, вось, смерць тых, хто гінуў на пратэстах, якіх там расстрэльвалі, збівалі да смерці. Гэта пакуты нашых зняволеных. Гэта ўсё распяцце. Гэта распяцце, гэта канкрэтная плата, крывавая плата, плата жыццямі. Вось. І разам з імі распінаюць Хрыста. Разам з кожным, хто зараз у зняволенні, каго катуюць гэтымі шыза, прыніжэннямі, забойствамі. З імі пакутуе Христос, з імі памірае Христос. І гэта адбываецца, і адбываецца, як на мой погляд, адбываецца вялікая таямніца збаўлення беларускага народа. Вялікая таямніца збаўлення беларускага народа. І гэта яшчэ дасць свае плады. Тое, пра што, можа, большасць думаюць як пра паразу, гэта і ёсць сапраўдны моцны фундамент адраджэння нашай нацыі. Але што нас яшчэ чакае? Катакомбы, арэны з ціграмі? Бог ведае. Я не правідзец і не прарок. Вось. Але што нас чакае? Нас чакае наш шлях, які мы павінны прайсці годна. Што б там ні было, як бы там ні было, кожны з нас павінен прайсці гэты шлях сумленна, шчыра, самааддана, з любоўю да бліжняга, да Бога, да Беларусі. А царкве на гэтым шляху якое месца вам бачыцца? Я скажу так, что такое церква? Да. Каб адказаць на это пытанне, давайте высветлім, что такое церква. Церква – гэта людзі, якія вераць у Хрыста. І тут я не хочу нават гаварыць пра праваслаўную церкву ці пра канфесійныя. Бо калі мы ў 2020 годзе сустрэліся з выклікам, з відавочным выклікам зла, вось гэтым антыхрыстам, я тады ўбачыў наступную рэч, да, што аказалася, што
людзі, якія далі сумленны адказ на выклік гэтага зла, яны мае сёстры, мае браты, і сярод іх былі і пратэстанты, і католікі, і грэка-католікі, і нават атэісты. Ну, прабачце, не нават, а таксама было шмат сумленных людзей, якія адносілі сябе да атэістаў. Але штосьці у душах усіх гэтых людзей спрацавала, што не дазволіла згадзіцца з гэтым дыявальскім злом. І калі я кажу пра царкву, то хутчэй за ўсё я яе разумею не ў гэтым вузкім канфесійным значэнні, а ў значэнні ўсіх тых людзей, якія не прымаюць зло, не прымаюць, не ўспрымаюць, якія гатовыя былі выступіць на змаганне з гэтым злом і прынесці нават сябе ў ахвяру у змаганне з гэтым злом, панесці ўсе гэтыя наступствы цяжкія. Якое месца? Я не ведаю, вот, правда, я не ведаю, што сказаць, якое месца быць у гэтым шляху, не сыходзіць у нейкія ілюзіі, вот, быць з людзьмі, якія праходзяць гэты крыжовы шлях, быць як тыя жанчыны, якія суправаджалі Хрыста на Галгофу, якія не разбегліся, прымаць гэтыя страданні, гэтыя пакуты, вось толькі так, быць у самым страшным, што можа быць, у самым цяжкім. Вот нейкае такое месца, абсалютна месца, якое мы абсалютна разумеем з Евангелля. Сёння час чорна-белы, без полутоноў? Не бывае такога часу, не бывае такіх сітуацый, калі толькі чорнае і белае. Все ж таки людзі ёсць людзі, ёсць абсалютнае праяўленне зла, пра якое мы кажам, што гэта чорнае. Вось. А што тычыцца людзей, то ўсё ж такі людзі — гэта істоты, якія здольныя мяняцца, якім трэба час, каб зразумець, якім трэба людзі, якія могуць штосьці патлумачыць. Таму, калі мы кажам чорна-белы, гэта значыцца, мы адразу адкідваем мноства людзей, адразу ставім на іх там кляймо нейкае. Вот так мы можам казаць, што той ці іншы чалавек там паступіў неправільна, ён зрабіў зло. Вось. Але трэба з усімі трэба гаварыць. З усімі трэба гаварыць. Адкажыце мне тады проста, вы гатовы прабачыць тым людзям, з-за якіх асабіста вы апынуліся в эміграцыі, з-за якіх вы пацярпелі, з-за якіх вы на пэўны час страцілі нават сваю эмпатычнасць, як вы казалі, з-за якіх пацярпела ваша сям'я, і калі браць шырэй, з-за якіх загінулі людзі, той жа самы узгаданы Пушкін, Ашурак і там іншыя. Вы гатовы прабачыць Лукашэнку? Так, калі чалавек сам патрабуе гэтага прабачэння, так, ну тады можна гаварыць пра прабачэнне. Калі чалавек ніяк не мяняецца, і яму гэта прабачэнне не трэба, ну тады і прабачаць няма каго, няма запыта на гэтае прабачэнне. Калі ўсё ж такі гэтыя змяненні адбываюцца, то, канешне, мы не павінны пераўтварыцца ў звяроў, якія будуць рваць і катаваць у адказ на катаванне. Мы павінны застацца людзьмі, а калі мы гаворым пра хрысціян, то мы павінны застацца хрысціянамі. Так, людзі павінны адказаць за тое, што яны зрабілі. Яны павінны адказаць за гэта. І прабачэнне у тым, каб не адносіцца да гэтых людзей па-звярынаму, каб не лінчаваць іх там ці там аддаваць іх на катаванне.
Вось, не быць, не жыць гэтай злобаю. Я і зараз не жыву злобаю. Так, мне больно, мне крыўдна. Так, я моцна пакрыўджаны на гэтых людзей. Але я не хочу жыць вось гэтай злобай. Да? І на гэтым этапе маё прабачэнне ў тым, што я не хочу быць як яны. Я не хочу жыць гэтай злобай. Але тое, што справядлівасць у жыцці людзей павінна быць, я таксама не адкідваю. На завяршэнне, усё ж такі, як вам падаецца, ці вот вы кажаце пра змены, але калі браць пра грамадства ў цэлым, от зараз падзеленае нашае грамадства. І змены адбываюцца як у тым грамадстве, у той частцы грамадства, якое засталося і жыве ў Беларусі, вот большасць нашага грамадства, але яно змяняецца там пад ціскам рэпрэсій, пад ціскам страху, пад усім тым, што там адбываецца. І вот грамадства тут, яно таксама змяняецца. І пад ціскам магчымасці рабіць тое, што хочаш, і пад ціскам праблемаў эміграцыі. Таксама ці не атрымаецца так, што праз колькі гадоў мы зменімся да такой ступені, што калі атрымаецца магчымасць, мы как бы раз, а шестероначкі-то не супадуць. Такое можа быць. Такое можа быць, і гэтыя працэсы сапраўды ідуць. Але я таксама не бачу ў гэтым вялікай праблемы. Ну, хутчэй за ўсё, калі ізноў жа так марыць і думаць, як яно можа быць, калі мы вернемся, канешне, мы будзем у многім незразумелымі тым беларусам, якія засталіся жыць у Беларусі. Гэта занадта розны досвед. І трэба будзе яшчэ раз усім нам мяняцца. Яшчэ раз трэба будзе усім мяняцца, але, я ўжо, здаецца, гэта гаварыў, чалавек такая істота, якая мяняецца пастаянна. Трэба будзе адмовіцца там ад нейкага месіянства такога, да, што от там зараз тут усіх будзем вучыць. Да. Трэба будзе быць, вучыцца быць вельмі гібкімі. Але, што важна, не адступацца ад прынцыповасці. Бо ёсць універсальныя прынцыпы. Прынцып справядлівасці адзін з іх. Так што, дай Бог, каб гэта здарылася, ўжо якімі мы там будзем, разбярэмся. Адзінае, што трэба заўсёды памятаць, да, што трэба быць гібкімі, трэба мяняцца, але мяняцца з якой мэтай, да, каб не стаць горшымі, і не каб замаўчаць там нейкія там і схаваць нейкія праблемы, а каб іх вырашыць, гэтыя праблемы. Вельмі важна, якой мовай мы будзем гаварыць, як мы будзем ставіцца адзін да аднаго. Усё гэта вельмі важныя моманты. І таму мне ніколі не падабались, напрыклад, і не падабаюцца такія палітыкі, якія, значыцца, так, всё, толькі вот так і ніяк інакш. Не, трэба быць вельмі, вельмі гібкімі. Ну і на завяршэнне нацыянальная ідэя беларуская ад святара Георгія Роя. Гучыць як? Я не буду арыгінальным, але, праўда, я веру, што гэта менавіта яна і ёсць. Гэта тое, што гаворыць беларус, беларусу, беларус. Гэта наша салідарнасць, гэта наша ўзаемапатрымка, гэта наша такое сястрынства і братства, бо дзе б я зараз не апынаўся, у якую б краіну не прыязджаў, нават выпадковыя сустрэчы з беларусамі, гэта заўсёды адкрытыя абдымкі, адкрытыя сэрцы, гэта заўсёды гатоўнасць дапамагчы. І мне здаецца, што ў гэтыя складаныя часы, якія зараз мы перажываем, мы ўжо паказалі вялікі цуд салідарнасці і ўзаемапатрымкі. Ну што ж, салідарнасць альбо беларус, беларусу, беларус, такая нацыянальная ідэя ад святара Георгія Роя. Трэба
закончыць па-царкоўнаму, як тады там? Амен, да? Хай будзе так. Дзякуй вялікі. Вось гэта цішотачка, ну, у вашых колерах. О, цудоўна, цудоўна. Ад Еўрарадыо, праграма «Ідэя Х» і мяне асабіста. Ўсё ж такі празоры, пра Беларусь, усё тое, што блізка царкве, святару. Пра нябеснае. Пра нябеснае, да. Дзякуй вялікі. Шчыра дзякую. Абавязкова буду насіць. Дзякуй.